гледачам доброго ранка. Привітання, сябри! Я не хочу! Кася, привітання. Ти чого розкричалася? Салют! О, як добре, що гэтага на самой справе не было. Що, сон дрянно убачила? Не тое слово. Уявите, жудасные черные истоты кричали, каб я рот открыла, а яны у атаку пошли на мои зубки. Ой, жах який! Добре, что их на самой справе нема. А я б у гэтым не была так упэўнена. Гаворыш, рот патрабавалі адкрыць? Ага, противно так пищали. Мы твои зубки переможем, у полон возьмем. Так, усё зразумела. І мне таксама. Ты что зразумела? Что зразумела? Чего вы загадками говорите? Кася, сон твой няпросты. Гэта быў знак. Який яшчэ знак? Знак таго, што з'явілася праблема чорных істот, а дакладней мікробаў. Як так? Яны што? Ёсць у мяне? Пэўна так. Вось скажы, ты зубкі апошні раз калі чысціла? Ну, Вось, адсюль і ўсе твае беды. Просто калі не чысціць зубкі пасля ежы і не паласкаць роцік, дык мікробы пачынаюць множыцца і сапраўды шкодзяць зубкам. дык значыць, таму я гэты сон убачыла. Менавіта так. Запомні, з арміяй гэтых чорных істот можа справіцца адна каралеўна, і табе трэба з ёй пасябраваць. А што за каралеўна? Каралеўна зубная шчотка. Зразумела. Тады я зараз з ёй пасябрую, а вы пакуль з гледачамі мульцік глядзіце. Усё, зубкі пачысціла. Мікробы, спадзяюся, спужаліся і разбегліся. А мы, пакуль ты з арміяй мікробаў змагалася, мульцік пра аднаго хлопчыка, які вельмі баяўся вады, глядзелі. Уяві, ён на таго, што не мыўся, у парсючка ператварыўся. Таксама жах! Бедны хлопчык. Спадзяюся, нашы гледачы сябруюць і з мылам, і з вадой, і з зубной шчоткай. Вядома, сябруюць. Я ў гэтым ніколечкі не сумняваюся. Слухайте, а чаму так кажуць? Мурзаты як парася. Парасяты што, зусім-зусім не любяць мыцца? Ды не, што ты! Дарэчы, парасяты, каб вы ведалі, адны з самых ахайных жывёл у свеце. А чаму тады пра іх такую лухту гавораць? Вось давайце пра парасят больш падрабязна і даведаемся зараз. Давайте. Так, пашукаем. Так. О, ёсць! Слухайце! Парасяты валяюцца ў гразі не з-за таго, што яны мурзы, а якраз наадварот. Яны так змагаюцца з паразітамі, якія жывуць на іх скуры. Значыць, калі гразь высыхае, яна адпадае разам з гэтымі шкоднымі насякомымі? Менавіта так, Кася. А яшчэ такія гразевыя ванны абараняюць скуру парасят ад камароў і дазваляюць ахалоджваць цела ў спёку. Вояк, зараз будзем ведаць. І вось, што яшчэ цікава, паслухайце. Парасяты цудоўна плаваюць, добра бегаюць. А яшчэ даследаванні паказалі, што яны ўваходзяць у дзясятку самых разумных жывёл на зямлі. Яны нават разумнейшыя за сабаку. Ух ты! Ніколі б гэтага не падумала. Значыць, парасятак можна дрэсіраваць. Вядома, можна. Шмат іх цыркавымі артыстамі паспяхова працуюць. Клас! А давайте і мы завядзем у добраранку аднаго маленечкага парася. Будзе такі з намі перадачы. Я яго розным камандам абучу. Хро-хро, сядзець, хро-хро, Не, ляжаць. Кася, не. З маленькага парасяткі вырасце вялікі. І дзе мы тады яго трымаць будзем? Ну так, месца не хопіць. Тады выйсце адно. Нам проста неабходна новы пакой сабе набыць. Вялікі. А можа, адразу дом шматпавярховы? Можна і дом, толькі такі, каб быў ён з паветранымі шарамі на даху. А для чаго шары? Для прыгажосці? І для прыгажосці, і для перамяшчэння ў прасторы. Гэта як? Як? Вы толькі падумайце, цудоўна ж будзе. Сёння мы тут, а за ноч пераляцелі і апынуліся ў іншым месцы. Фантазёрка ты наша. Але ад лятаючага дома я б таксама не адмовілася. Магчыма, у далёкім будучым і з'явяцца такія лятаючыя дамы для спадарожнікаў. Але зараз гэта немагчыма. Чаму?
Таму што яшчэ не прыдумалі правілаў бяспекі, каб у прасторы такія домікі не сутыкаліся. Ой, я про аварию не подумала. Ну, добро, уговорили, будем свой домик на земле будовать. Марго, Лесик, несите паперу, фломастеры. Почнем з малюнкаў домика нашей Мары. Кася, прапаную крыху адпачыць, а ўжо потым справай заняцца. Ну, добра, давайте мы зараз мультфильм поглядим, а потом за наш новый дом возьмемся. Домовились? Як скажаш. Ага. Так, у кого якія прапановы наконт нашага будучага дома? Я прапаную паглядзець на цікавыя праекты іншых дамоў, а ўжо пасля і свой дом прыдумваць. Добрая прапанова, я згодная. А ты, Кася? Ну, давайте, може, на самой справе что-нибудь незвычайное убачим. Так, незвычайныя дамы Ага, ага. у свеце. Мгм, так. О, глядзіце і слухайце. Ага. Дамы на дрэвах будуюць не толькі дзеці, але і дарослыя. І вось адзін з такіх домікаў – самы высокі дом на дрэве. О, файна, адчуваеш сябе нібы птушка. Паглядзіце, а гэты дом як быццам у скокі пусціўся. Правільна, яго так і называюць танцуючы дом. Знаходзіцца ён у Празе. Ой, які вясёленькі домик. А гэты, ой, увесь празрысты. Дзе ён знаходзіцца? Гэты празрысты дом пабудаваны ў Японіі. А што? І тэлевізор не трэба. Ляжыш сабе такая на ложку і назіраеш за тым, што твае суседзі робяць. О, а тут паглядзіце, які домик. Фантастычны, казачны. А яго так і задумваў архітэктар, які пабудаваў гэты дом у польскім горадзе Сопаце. У такім доміку жывеш і адчуваеш сябе нібы ў казцы. Прапаную і нам зараз перанесціся ў казку. Мультыплікацыйную? Менавіта так. А вось ты, Лесик, калі б у казцы апынуўся, змог бы са страшэнным цмокам у сапраўдную бойку уступіць? Вядома, змог бы. Сумняваюся. А вось дзяўчынкі Марына і Паліна Хоміч з вёскі Бракавы Магілёўскага раёну ніколечкі ў гэтым не сумняваюцца. Памятаеце, мы прасілі нашых гледачоў прыдумаць казачныя гісторыі пра вядучых Добраранка. Дык вось, Паліна намалявала мяне са стралой і лукам, і я перамагаю злоснага цмока. А я такая побач стаю у прыгожай сукенцы, як прынцэса, і радуюся. І на малюнку Марыны ты, Кася, прынцэса ці каралеўна, бо ў кароне, і наша Вара таксама ў кароне. А можа мы гэта былі зачараваныя, а ты нас расчараваў, Лесик. Можа і так. А вось паглядзіце і паслухайце, якую казачную гісторыю прыдумала наша пастаянная глядачка Александра Клімковіч з Барысава. У адным заячым царстве жыла прыгажуня Кася. За прыгажуню асабістае дзякуй. І быў у яе сябар Лесік. Вось аднойчы Лесік пайшоў у лес. А тут з'явілася Баба-Яга. Яна захацела праводзіць праграму замест Касі. Ой. Кася, не хвалюйся. Прыйшоў Лесік з лесу і прагнаў Бабу-Ягу. Лесік сказаў: лепшых вядучых Добраранка, як Кася, і я няма. Дзякуй, Саша, і за казачную гісторыю, і за цудоўны малюнак. І як жа добра, што ў нас ёсць такі Лесік. І ад цмока можа выратаваць, і ад Бабы-Ягі абараніць. Вядома, я ж хлопчык, а хлопчыкі павінны быць моцнымі і смелымі. А таму прапаную адразу пасля праграмы спортам заняцца. Можна на роліках ці на роварах пакатацца. А як жа домик нашай Мары? Мы ж так нічога і не прыдумалі. А давайте попросім наших гледачоў намаляваць дом Добраранка. Правильно, дзяўчынкі і хлопчыкі, дапаможаце нам прыдумаць дом для ўсіх добраранкаўцаў. Свае малюнкі дасылайце нам ці па паштовым адрасе 220-114, город Мінск, вуліца Макаёнка, 9. Ці па электронным dobraranок.tv@gmail.com. Лепшыя мастакі атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз...
будем развітуватися. Сонячного і цікавого усім дня. Нових відкриттів і нових сябров. А я ще веселості і чудового настрою. А ми зустрінемося, як завсюди зранку. У нашим доброранку! Быть обов'язково усім, ніякі відговорки не приймаються.